Калі б раней былі мабільныя тэлефоны, то ў традыцыйным беларускім строі абавязкова была б торбачка пад мабільны тэлефон. Яе раней не было, а зараз ёсць. Ад кашулі ў мяне засталіся невялікія абрэзачкі лёну, і я вырашыла іх выкарыстаць для такой малюткай торбачкі. Упрыгожыла гэта вышыўкай. Мой тэлефон сюды памесціцца, а больш мне на шпацыры ў горадзе нічога і не трэба. Каб торбачка была больш шчыльнаю, я возьму у 2 столкі тканіну складу. Вось гэта мне патрэбна, трошачкі яшчэ стужачкі і моя крошка-малютка, з которой мы шыем усё на свеце. Пачнем з таго, што аформім верх. Нам трэба пракласці адно шво з левага боку і адно шво з правага боку. Паехалі. Левы бок вышыўкі ў нас зверху і пачынаем шыць. Потым вывернем, і вось гэтае шво будзе ў сярэдзіне, не бачнае звонку. Вывернулі, вось так вось загладзілі і прашыем яшчэ раз. Гэта будзе такі канал, у который уцягнем стужачку, каб зацягнуць, завязаць нашу торбачку. Зараз складваем вышыўкай у сярэдзіну і прастрочым па краюшках. Вось і гатова торбачка пад телефон і розныя дробязі, которые патрэбныя ў горадзе на шпацыры. Да майго народнага строя яна вельмі пасуе.